Дзікі выпадак у Беразіне. Поездка Лукашэнкі ў Іран і масавыя звальненні за палітыку на прадпрыемствах у рэгіёнах. Прывітанне, сябры! Гэта наша ніва і галоўныя навіны выхадных і панядзелка 13 сакавіка. Перад пачаткам роліка, калі ласка, падпішыцеся на наш канал ды націсніце на званочак, каб не прапусціць нашы новыя выпускі. А цяпер да навінаў. Загадка дня. У Маскве знік памочнік Михаіла Мясніковіча. Мясніковіч – гэта патрыярх беларускай наменклатуры, які працаваў на самых адказных пазіцыях яшчэ пры СССР, пасля пры Кебічу і Лукашэнку. Пасля яго адправілі ў Маскву старшынём калегіі Еўразійскай эканамічнай камісіі. Гэта аналаг Еўракамісіі ў Еўразійскім эканамічным саюзе. Беларус Дмітрый Шатко быў памочнікам Мясніковіча на гэтай пасадзе. Мужчыну не могуць знайсці ўжо 3 дні, піша інфармаваны расійскі рэсурс «База». Шатко працаваў у Маскве і жыў на Серпухоўскім вале. Па словах калег, Шатко заўсёды папярэджваў аб сваіх ад'ездах і адгулах. Апошні раз Шатко бачылі ў чацвер 9 сакавіка, а на наступны дзень ён прапаў з радараў. Не прыйшоў на важную нараду, а яго тэлефон быў выключаны. Знаёмыя Шатко ўспомнілі, што апошнім часам мужчына часта скардзіўся на спіну. Маўляў, так баліць, што нават не ўстаць. Таму выказалі здагадку, што Дмітрый можа проста ляжаць дома. Кватэру, дзе ён пражываў, адамкнулі. Памяшканне агледзелі паліцэйскія, аднак там нікога не было. Шатко працягваюць шукаць. Арышт, уцёкі, крымінал. Наша ніва шукае інфармацыю. Раскажам вам больш, як толькі стане вядома. Відэа з Беразіна, гэта райцэнтр у Мінскай вобласці, абляцела сацыяльныя сеткі. 9 сакавіка ў чацвер на аўтавакзале горада правяралі маршруткі. Мясцовы жыхар Уладзімір Панцюх пачаў здымаць дзеянні супрацоўнікаў ДАІ, бо палічыў, што даішнікі паводзілі сябе нахабна і хамілі кіроўцам. На відэа добра бачна, што ён паводзіць сябе неагрэсіўна і ціха, проста фіксуе дзеянні кантралёраў. І таксама бачна, як рэагуе міліцыя. Як толькі супрацоўнікі пабачылі тэлефон у руках мужчыны, то адразу падбеглі і разам з супрацоўнікамі транспартнай інспекцыі павалілі яго на зямлю. Па інфармацыі праваабаронцаў, праз гадзіну Уладзіміра з участка міліцыі прывезлі ў рэанімацыю з сардэчным прыступам і слядамі збіцця. Цяпер мужчына знаходзіцца ў бальніцы пад канвоем. Драма сітуацыі ў тым, што мужчына сардэчнік. Ён перанёс 4 інфаркты і 3 аперацыі шунтавання. У яго 3-я група інваліднасці. Ён былы афганец. У Афганістане атрымаў кантузію. Версія сілавікоў значна адрознівалася ад таго, што паведамлялі праваабаронцы. Міліцыя сцвярджала, Уладзімір нібыта ў нецвярозым стане завязаў бойку на вакзале, за што яго і затрымалі. Але тады праваабаронцы з цэнтра «Вясна» апублікавалі відэа здарэння, якое вы бачылі на пачатку і цалкам абвяргае версію міліцыянтаў. На ім ясна бачна, як Уладзімір Панцюх спакойна здымае, а супрацоўнікі, заўважыўшы здыманне, круцяць Уладзіміру рукі, прыціскаюць да калоны, яшчэ і б'юць па нагах. Пасля гэтага мужчыну валяць на зямлю і валакуць у аўтамабіль. Яго будуць судзіць, але па якім артыкуле пакуль невядома. Дарэчы, кіраўнік праваабарончага цэнтра «Вясна», які здабыў і апублікаваў відэа з Беразіна, гэта лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Алесь Бяляцкі. Яго самога нядаўна асудзілі да 10 гадоў зняволення на палітычным працэсе. Відэа з Беразіна нагадвае, наколькі асцярожнымі трэба быць цяпер з лукашэнкаўскімі сілавікамі. Але таксама паказвае, як важна, каб максімум сведчанняў даходзіла да СМІ і праваабаронцаў. Да іншых тэмаў дня. Александр Лукашенко сёння з афіцыйным візітам наведвае Іран. Там ён сустрэўся з прэзідэнтам краіны Ібрахімам Раісі. Звяртаюць увагу вялікія мяшкі пад вачыма ў Лукашэнкі. Іх не здольны схаваць нават тэлевізійны грым. Александр Лукашенко ў сваіх заявах не хаваў, што галоўнай тэмай візіту стала развіццё ўзаемадзеяння з улікам санкцый, накладзеных на абедзве краіны. Санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время. Отрадно, что у нас схожие позиции и подходы ко многим вопросам международной повестки дня.
Главное, что Беларусь и Иран привержены идее построения справедливого многополярного мира. Іран гэта адзін з даўніх і зацятых праціўнікаў захаду, бо спрабуе атрымаць ядзерную зброю, што можа прывесці да апакаліптычнага канфлікту на Блізкім Усходзе. Іран традыцыйна варожы і з Ізраілем, і з Саудаўскай Аравіяй. З Аравіяй ён вядзе проксі-войны ў Йемене, Ліване і Сірыі. Яшчэ адно аб'яднала Беларусь і Іран у мінулым годзе. Дзве краіны адны з тых рэдкіх у свеце, якія пастаўляюць зброю Расіі, якая напала на Украіну. Па выніках сустрэчы Лукашенка і Раісі падпісалі дарожныя карты супрацоўніцтва паміж краінамі да 2026 года. Дакумент прадугледжвае развіццё ўзаемадзеяння Беларусі і Ірана ў палітычнай, эканамічнай, консульскай, навукова-тэхнічнай сферах, а таксама ў сферах адукацыі, культуры, мастацтва, СМІ і турызму. Падчас сустрэчы кіраўнік Ірана заявіў, што яго краіна гатовая падзяліцца з Беларусю сваім досведам супрацьстаяння заходнім санкцыям. Акрамя таго, сёння Лукашенка павіншаваў папу рымскага з 10-годдзем пантыфікату. У віншавальным пісьме Лукашенка заявіў, што яго погляды па ўсталяванні міру ва ўкраіне і пераасэнсаванні міжнародных адносін супадаюць з поглядамі папы. Акрамя гэтага, Лукашенка паскардзіўся пантыфіку, што ўжо другі год не можа растлумачыць захаду бесперспектыўнасць ціску на Беларусь. І яшчэ адна балючая навіна. Працягваюцца чысткі на беларускіх прадпрыемствах. Стала вядома аб масавых звальненнях у Глыбокім. Гэта горад на захадзе Віцебскай вобласці. У пачатку сакавіка ў Глыбоцкім доме культуры адбылося ўрачыстае мерапрыемства, прысвечанае 60-годдзю глыбоцкіх электрычных сетак. А ўжо праз некалькі дзён пасля гэтага у арганізацыі пачаліся чысткі па палітычных матывах. Праваабаронцы паведамляюць, што людзей звальнялі не толькі за тое, што яны хадзілі на акцыі, але і за тое, што ставілі подпісы не за Лукашэнку. Яшчэ на адным прадпрыемстве, Глыбоцкім малочна-кансервавым камбінаце, нелаяльным супрацоўнікам не працягваюць кантракты. Працягваюцца і палітычныя затрыманні. Сёння стала вядома, што ў пятніцу 10 сакавіка ў Гродні быў затрыманы доктар Уладзімір Пруднікаў. Яго забралі проста на працоўным месцы ў дзіцячай бальніцы. Уладзімір Пруднікаў быў старшынём гарадской арганізацыі аб'яднанай грамадзянскай партыі. Прычына затрымання Пруднікава пакуль невядомая. Акрамя таго, сёння стала вядома аб затрыманні былога прэс-сакратара Купалаўскага тэатра Мікалая Зайца. Затрыманне адбылося раніцай. Прычыны пакуль невядомыя. Украіна працягвае біцца за незалежнасць. Стала канчаткова вядомае імя героя, якога расстралялі рускія, а ён перад смерцю прамовіў «Слава Украіне». Ім аказаўся снайпер 163-го батальёна 119-й асобнай брыгады тэрабароны Чарнігаўскай вобласці Аляксандр Маціеўскі. З канца снежня ён лічыўся зніклым без вестак паблізу населенага пункта Красная гара ў Данецкай вобласці. Як устанавіла Служба бяспекі Украіны, Маціеўскага расстралялі 30 снежня 22 года, перад самым Новым годам. Яго цела вярнулі дадому ў лютым 2023-го. Таксама стала вядома, што Маціеўскі, хоць і украінец, але быў грамадзянінам Малдовы. Аб гэтым паведаміла МЗС Малдовы, якое назвала яго расстрэл ваенным злачынствам. Уладзімір Зяленскі прысвоіў Аляксандру Маціеўскаму званне Героя Украіны пасмяротна. Жудаснае здарэнне адбылося на выхадных у Брэсце. Пасажырскі аўтобус наехаў на 15гадовую дзяўчыну проста на пешаходным пераходзе. Відавочца здарэння расказаў, што дзяўчына была ў капюшоне, ішла, апусціўшы галаву ўніз. Спачатку ударылася галавой аб аўтобус, а потым упала. Усе пачалі сігналіць, і аўтобус спыніўся. Кіроўца выбегла з аўтобуса, не разумеючы, што адбываецца. Дзяўчына цудам ухілілася ад задніх колаў аўтобуса. Дзяўчыны дасталі з-пад маза і перадалі медыкам. Крыху навін культуры. Расійская спявачка Земфіра выпусціла новы кліп на антываенную песню. І нечакана у ім сустракаецца беларускі матыў. На працягу ўсяго кліпа паўтараецца фраза «Мы научым тебя родзіну любіць». А на экране ўзнікаюць зброя, боепрыпасы і народныя прадукты, якія ляжаць на старых нумарах беларускай газеты «Звязда». Мы научим тебя, сука, родину любить. Даже если мы с тобой нигде не брошены. Научись, сука, родину любить.
заболевшую, поредевшую, по-хорошему. А ў Лос-Анджелесе прайшла 95-я цырымонія ўручэння ўзнагарод амерыканскай кінаакадэміі. Оскар за найлепшы фільм атрымала стужка «Усё, усюды і адразу». Акрамя таго, стужка атрымала ўзнагароду за найлепшую рэжысуру і за найлепшы арыгінальны сцэнар. Найлепшым акцёрам стаў Брэндон Фрэйзер, які сыграў у фільме «Кіт». Найлепшая актрыса Мішэль Йоу за «Усё, усюды і адразу». Оскар за найлепшы замежны фільм атрымаў «На заходнім фронце нічога новага» рэжысёра Эдварда Бергера. Таксама гэты фільм перамог у намінацыях «Найлепшая аператарская работа» і «Найлепшы арыгінальны саундтрэк». Найлепшым дакументальным фільмам названы «Навальны» рэжысёра Даніэля Роера. На цырымоніі прысутнічалі жонка Навальнага Юлія, дачка Дар'я і сын Захар. Нагадаем, што Алексей Навальны – гэта расійскі блогер. Ён раскрыў, якія незлічоныя багацці назапасілі Уладзімір Пуцін і яго акружэнне. Фільм Навальнага «Палац для Пуціна» у Расіі прызналі экстрэміскім, а самога Навальнага атруцілі навічком. Але ён, як толькі аднавіў здароўе, вярнуўся ў Расію. Зараз ён застаецца ў турме. Шаноўнае спадарства, вельмі рэкамендуем вам новы выпуск праграмы «Ток». Вялікае і незвычайна вострае інтэрв'ю Настасі Роўды з Паўлам Латушкам, намеснікам Святланы Ціханаўскай у аб'яднаным пераходным кабінеце. Пра Наталю Качанаву, Наталью Эйсмант, удары Матолькі, выхад з каардынацыйнай рады і вострыя пытанні парадку дня. Спасылку на новы выпуск праграмы «Ток» вы зможаце знайсці ў апісанні пад гэтым ролікам. Вось такія навіны. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.